На Гомельшчыне працягваецца уборка кукурузы на збожжа. Зараз адпаведныя работы праведзены на трэці пасяўных плошчаў. Як чакаецца, пры спрыяльным надвор'і поўнасцю кукуруза будзе ўбраная да канца месяца. На палеткі выехалі нашы карэспандэнты. По уборцы кукурузы на збожжа Мазырскі район сярод лідараў. Работы тут праведзены прыкладна на 90% плошчаў, і калі меркаваць па іх тэмпах, камбайны вернуцца на мех двары ў бліжэйшыя дні. Увогуле для Гомельскай вобласці кукуруза – культура стратэгічная, ад якой напрамую залежаць вынікі работы жывёлагадоўчага комплексу. Вучоныя сцвярджаюць, у ёй столькі вітамінаў і мінералаў, што замяніць яе немагчыма. У вытворчай лабараторыі эксперыментальнай базы крынічная, якасць кукурузы, што прывозіцца з сельгаспрадпрыемстваў, кантралююць пастаянна. Прыкладна за паўгадзіны спецыялісты робяць так званы першасны аналіз, пасля чаго збожжа прымуць на перапрацоўку ці адправяць назад. Праўда, сёлета прэтэнзій да гаспадарак не было. Мы асуществляем выходной контроль, определяем показатели влажности, чистоты, жизнеспособности. Если вдруг по какому-то показателю идет несоответствие, значит мы выбраковываем эту партию семян. В этом году такого не было. Мазырскі кукурузна-калібровачны завод – прадпрыемства, якое займаецца нарыхтоўкай насення. Першая чарга была ўведзена ў эксплуатацыю ў 2005 годзе. Да гэтага ўсё насення набывалася толькі за межамі Беларусі. Зараз завод працуе ў кругласутачным рэжыме. Неабходна не толькі прыняць збожжа ад гаспадарак, але і перапрасаваць яго для далейшага выкарыстання. Менавіта гэтае насенне будзе выкарыстана ў наступным годзе ў якасці пасяўнога матэрыялу. На прадпрыемстве абяцаюць выканаць усе заказы, хоць сёлетні ўраджай аказаўся крыху меншы за леташні. Калі вясной былі замаразкі, здавалася, што кукуруза ўвогуле загіне, але праведзеныя агратэхнічныя мерапрыемствы дазволілі максімальна выправіць сітуацыю. Тэхналагічныя прыёмы дазволілі нам, неўзірая на ўсе катаклізмы, в гэтым году прымерна абяспечыць валавы збор семян кукурузы чуць менее прошлого года у пределах на 90-95%. І поэтому сказаць, што мы ў адчаянні, нет, мы уверенно, стабильно работаем. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Мазырский район.